У той час адзін кніжнік падышоў да Езуса і спытаўся ў яго: «Якая запаведь першая з усіх?» Езус адказаў: «Першая такая: слухай, Израиль, Пан Бог, Пан адзіны. Любі Пана Бога твайго усім сэрцам тваім, і ўсёю душою тваёю, і ўсім розумам тваім, і ўсёй моцаю тваёй. Другая: любі ближняга твайго, як самога сябе. Няма іншай запаведзі большай за гэтыя». І сказаў яму кніжнік: «Добра, настаўнік, і праўду сказаў, што ёсць адзін і няма іншага апроч яго. Любіць яго ўсім сэрцам, і ўсім розумам, і ўсёю душою, і ўсёю моцаю. І любіць ближняга, як самога сябе, гэта больш за ўсе ахвяры і ўсе спаленні». Езус, убачыўшы, што той разумна адказвае, сказаў яму: «Недалёка ты ад валадарства Божага». І ніхто ўжо больш не адважыўся пытацца ў яго. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Да Бога, які даў нам запаведь любові, узнясі наші покорныя просьбы. Молимся за Костел, каб ён был знаком любови до Бога и ближнего. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех людей, каб яны познали Божию любовь. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за грешников, каб праз скруху сердца и покаяние яны вернулись до Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех померлых, каб Пан Бог пробачил им грехи и принял у свою хвалу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас самих. Мы любили Бога мощнее за все. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся в інтенції гэтай святой Евхаристии, просячи Боже благословенні для Гардиницы Ірини і її сім'ї. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Усемогутный вечный Боже, чьей яйцовской добрыни мы доверяем, почуй наши просьбы и окажи нам Твою милосердность. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Життя свое
мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Милосердный Боже, ласкаво узглянь на дары, якія Табе складаем. Каб сталіся яны милой Табе ахвярай, а для нас крыніцай збаўлення. Праз Христа, Пана нашага. Амин. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угоду серце. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, каб мы заўсёды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты няспынна пабуджаеш нас да больш поўнага жыцця ў Табе і не перастаеш міласціва прабачаць грахі. Грахі грэшнікам, якія спадзяюцца на Тваю бязмежную міласэрнасць. Хоць мы столькі разоў парушалі Твой запавет, Ты не адвярнуўся ад нас, а праз Сына Твайго Езуса Хрыста, нашага Адкупіцеля, з'яднаў усіх людзей у адну сям'ю. Напоўніў нас повяззю новага любові, новага запавету і любові. Цяпер Ты даеш час ласкі і паяднання Тваім верным, якія скіроўваюць да Цябе свае душы. Каб ва ўсім, спадзяючыся на Хрыста і нястомна служачы бліжнім, яны заўсёды жылі паводле натхнення ў Духа Святога. Таму удзячныя за нашае збаўленне, мы з радасцю захапляемся і праслаўляем таямніцай Тваёй любові, разам з усімі анёламі, спяваючы і ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Сапраўды, Божа, Ты святы, і ад пачатку свету заўсёды нас атуляеш сваёй любоўю, каб мы былі святымі, так як Ты святы. Узглянь просім на дары свайго народа і асвяці іх моцаю Духа Твайго, каб яны сталіся целам і крывёю Твайго умілаванага Сына Езуса Хрыста, у якім і мы з'яўляемся Тваімі дзецьмі. Калісьці загубленыя грахом, мы не маглі наблізіцца да Цябе. Але Ты полюбіў нас такой бязмежнай любоўю, што Сын Твой адзін і праведны аддаў сябе на смерць за нас грэшных і не пагрэбаваў быць прыбітым да дрэва крыжа. Ён, перш чым распасцёр свае рукі паміж небам і зямлёю, як знак Твайго вечнага запавету, пажадаў адзначыць са сваімі вучнямі Пасху. Калі ж разам спажывалі вячэру, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры, ведаючы, што, праліўшы сваю кроў на крыжы, ён паяднае ўсё ў сабе, узяў келіх, напоўнены віном, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престя в хвале. Wierny i miłosierny Boże, wspominaючи śmierć i воскресение Twojego Syna Jezusa Chrysta, jaki zjawiaється нашою Пасхою і сапраўдним супокоєм, а так само чекаючи Його благословленого прийстя в хвале, складаємо Тобі гэтую ахвяру, яка дає людям поєднання з Тобою. Узглянь спогадно, найлепший Ойча, на усіх, кого Ти єднаєш з собою у ахвяри Твоєго Сина. І ученикам тих, хто споживає один хліб і п'є з одного келиха, мocою Духа Святого були собрані у одно тіло у Христі, який знищає всі поділи. Заховай нас ласкаво у єдності душаў і серців з папом нашим Львом і нашим біскупом Юзефом. Падтрымлівай нас, каб мы разом чакалі прыйсця Твайго валадарства, аж до хвіліны, калі станем перад Табою у Тваім нябесным доме. Святыя між святых, разом з Найсвятейшай Богородицей Марыяй, за святым Юзефом яе абраннікам, за святымі апосталамі і ўсімі святымі, а так само померлыми братами нашими, яких покорно доручаем Твоей милосердности. Тады ж вызволенные нарешті от тлену смерти, ставши новым створением, мы с радостью будем спевать Тебе песню подяки праз Христа, який живе навеки. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табе, Божа Ойча всемогутний у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. просим Тебя, Пане, збав нас от усякого злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольные от греху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, али на веру Костела Твоего. И будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш і валадариш на віки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Аминь. Я не варты, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя.
Любіць Бога ўсім сэрцам, а бліжняга як самога сябе, гэта больш, чым усе ахвяры.
Молимся. Ojcze łaskawy, napełni nasze dusze i ciele Twoją mocą, aby my mogli dosięgnąć pełnego zbawienia, u jakim udzielniczemy przez Świętą Komunię, przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z Duchem Twoim. Dobry Boże, uzględź łaskawa na swój wierny lud, jaki prosi Twojej miłosierności. I uczyni, jak всех, kto spodzieje na Twoją dobrynę, nieśli u świat dary Twojej lubowi. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Niechaj Was błogosławić Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u spokoju Chrysta. Дякуємо Пану Богу. Święty Archaniolie Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Amen. Najświętейшее serce Jezusa, Змилуйся над нами, беззаганное serce Maryi, будь нашим порятунком, Święty Archaniolie Michale, молися за нас. Крижу Христовий Божа привітаний, і навіки будь ушанований, де Змовця світ
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Panie Jezu, разважливо созираючи Твой крижовий шлях, хочем вчитися чинить добро у любых життєвих ситуаціях. Ты хочешь, как мы заставались верными Тебе и Твоей науце. А наука Твоя простая. Усё, что хочете, как робили вам люди, и вы им робите. Будем же імкнуться быть тривалыми виконавцами гэтага наказу. Crucem tuam, adoramus te, Domine. Stacja pierwsza. Pan Jezus осужден на śmierć. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Усё, что хочете, как робили вам люди, и вы им робите. Ці ж я хочу, каб мяне судили, каб разводили вакол мяне плёткі, абгаворвалі. Не, ніхто гэтага не хоча. Пане Езу, навучы нас справядлівасці і міласэрнасці у дачыненні да іншых. Навучы нават у самым дрэнным чалавеку заўважаць хоць бы адзіны праменьчык святла. Праз Тваю муку падчас бязлітаснага і несправядлівага суда ў Пілата навучы нас добра думаць і казаць пра іншых. Ty za nas cierpiał od ranów. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Crucem tuam, adoramus te, Domine. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje plecy. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Хто з нас хоче брати криш? Ніхто. Ти ж Єзу узяв, тому що ведав, що тільки добром можна перемогти зло. Дай нам мужності і покори, каб ми не перекладали свій криш на плечі інших. Навучи нас добре і сумлінно виконувати наші життєві обов'язки. Бути доброю маті, добрим батьком, доброю жонкою, добрым мужем, добрым сыном и дочкой. Ты учишь нас. Усё, что хочете, как робили вам люди, и вы им робите. Тому, коли не хочем, каб на нас ускладали чужие крыжи, мы и сами не повинны обтяжарывать інших наканованными нам выпробованиями. Ty za nas cierpiał od ranów. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Crucem tuam, adoramus te, Domine. Stacja trzecia. Pan Jezus pierwszy raz padaje pod ciężarem krzyża. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Мы так Тебя замучили, что падаешь под тяжером наших грехов. Нам варто задуматься,
Ці не падае хтосьці з блізкіх па нашай віне? Можа, занадта абцяжарвае некага сваімі праблемамі, грахамі, цяжкасцямі, залежнасцю ці апантанасцю толькі таму, што не хочам браць на сябе адказнасць за змаганне са злом ва ўласным жыцці. І цяпер з-за нас хтосьці аказаўся прыціснутым да зямлі і ніяк не можа ўстаць. Пане Езу, дапамажы нам выправіць гэтае зло. Несумленныя ўчынкі, безадказнасць, злоўжыванне дабрынёй і спагадлівасцю іншых. Дай нам ласку чыніць толькі дабро і мець міласэрнасць у якасці адзінай зброі ў жыцці. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Христе, змілуйся над нами. Круцем Духа, адоравосте Домine. Стацыя 4. Езус спатыкае сваю маці. Кланяемся табе, Пане Езу Христе. Бог воскресший муку свою, свет откупил ты. Спатканне з Марыяй, тваёй маці. Гэта боль. І адначасова палёгка. У маўчанні вы суцяшаеце адзін аднаго, аказваеце адзін аднаму падтрымку. Давайте подумаем, ці робім мы ўсё, што ў нашых сілах, каб людзі спаткалі Езуса і Марыю. У жыцці так много праблем і цяжкасцей, і людзі ў сваёй большасці прадзіраюцца скрозь іх у самоце, пакінутыя і забытыя, ахопленыя роспаччу і тугой. Хоць кожны з нас, паслядоўнікаў Езуса Хрыста, мог бы параіць: пачні маліцца. Мог бы навучыць хаця б галоўным хрысціянскім малітвам: Ойча наш і Вітай Марыя. Мог бы прывесці ў касцёл на сустрэчу з Езусам і Марыяй, нашай заступніцай. Перапрашаем Цябе, Пане Езу, перапрашаем Цябе, Марыя, за занядбанне клопату пра духоўны рост чалавека. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Христе, змілуйся над нами. Круцем Духа, адоравосте Домine. Стацыя 5. Симон Кіранеєць допомагає нести крыж. Кланяемся табе, Пане Езу Христе. Бог воскресший муку свою, свет откупил ты. Симон Кіринеец быў прымушаны несці твой крыж, Пане Езу. І гэты прымус стаў для яго пачаткам навяртання, новага жыцця, поўнага любові да цябе і да бліжняга. Цяпер жа пануе мода на дзікую свабоду. Дзеці растуць і выхоўваюцца ў атмасферы ўседазволенасці, бесклапотнай вольнасці. Іх нельга прымушаць да малітвы, да ўдзелу ў касцёльных набажэнствах. Якімі мудрымі былі нашыя бабулі і дзядулі. З маленства мы чулі: «Укленчы і будзем маліцца, Ойче наш, который есть в небе». І, можа, мы тады нічога не разумелі, злаваліся, нудзіліся, за тое, як удзячныя сёння за дар веры, найкаштоўнейшы з тых, які толькі маглі атрымаць у спадчыну. Дзякую табе, Езу, за прымушэнне да знаёмства з табою.
якое салодкае гэта сяброўства. Без цябе усялякая свабода губляе прывабнасць. Пане Езу, учыні, каб мы не баяліся чыніць дабро, нават пад прымусам. Каб маглі самі падштурхнуць іншага ў бок міласэрнасці, калі для гэтага яму не хапае веры, упэўненасці ці ахвоты. Езу, просім цябе аб дары мудрай і разважлівай свабоды. Ты за нас терпел ограду. Езу Христе, змилуйся над нами. Святая Вероника, вытирая пар Иисуса. Кланяем тебе, Аминь, Иисус. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил ты. Як жа хочацца іншы раз, каб хтосьці проста пабыў побач, сказаў штосьці добрае, абнадзейлівае, каб зазірнуў у вочы і усміхнуўся. Існуюць мільёны простых і нязмушаных жэстаў дабрыні. Усё, што хочаце, каб вам рабілі людзі, і вы ім рабіце. Гэтымі словамі кіравалася ў сваім жыцці святая Вераніка. Езу, дай ласку, каб заўсёды і ўсюды на зямлі чыніліся добрыя справы. Дабрыні не бывае замнога. Лішнім і непатрэбным з'яўляецца толькі зло, а ўчынкаў міласэрнасці няхай будзе незлічонае мноства. Ты за нас терпел ограду. Езу Христе, змилуйся над нами. Другое падение Христа. Кланяемся тебе, Пане Иисус. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил ты. Яшчэ святы Павел аплакваў слабасць чалавечай натуры. Дабро, якое хачу, не раблю, а зло, якога не хачу, раблю. Так сапраўды, мы не маем моцнай трывалай волі. Раз, другі, трэці атрымліваецца зрабіць дабро, а потым зноў дапускаем грэх і падаем. Аднак нашае падзенне не самае страшнае. Горш, калі не можам падняцца. Езу, дай ласку зноў і зноў уставаць у імя дабра і падымаць за сабой іншых, дорачы надзею, працягваючы руку дапамогі, праяўляючы міласэрнасць. Ты за нас терпел ограду. Езу Христе, змилуйся над нами.
Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Накіроўваць чалавека да праўды добрая справа. А праўда ў тым, што разважаючы над крыжовай ахвярай Езуса, мы павінны плакаць не па нашым збавіцелю, але па сабе, па ўласных грахах, якія Сын Божы панёс на Галготу. Не плачьте па мне, а плачьте па сабе і па дзецях вашых, кажа Езус. Праз пакаянне чалавек сапраўды можа стаць у праўдзе і прызнацца: так, Езу, ты церпіш за мае грахі, ты бязвінны. Гэты крыж павінны былі несці я і мае дзеці. Я не слухаў цябе, не навучыў сваіх дзяцей быць і жыць пабожна. І цяпер мы працягваем памнажаць грахі, кожны з якіх глыбокая рана на тваім целе. Пане Езу, дай ласку выбрацца з гэтага замкнёнага кола. Прывядзі нас да навяртання. Магчымасць кардынальна змяніць жыццё да лепшага можа здавацца неверагоднай, аднак ты, Езу, казаў, што мы будзем уратаваныя, калі вызнаем свае грахі і пакаемся. Пане, дай ласку жыць у праўдзе і не губляць надзеі. Ты за нас терпел ад ранаў. Езу Христе, змилуйся над нами. Стацыя 9, Пан Езус трэці раз падае пад цягу на крыж. Кланяемся Табе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. У жыцці бываюць моманты, калі ахоплівае адчай і бяссілле. Я рабіў столькі добра і ўсё дарэмна. Ніхто нават не падзякаваў, ніхто не адплаціў добром. Які сэнс у праведным ахвярным жыцці? Думаючы так, рызыкуем паддацца граху пакрыўджанага самалюбства і ўпасці глыбока ў цемру пыхі і самахвальства. Езу, ты падаеш трэці раз, амаль напрыканцы крыжовага шляху. Ты падаеш, каб паказаць нам, што трэба чыніць добро, не чакаючы падзякі, дбаць пра супакой іншых, не шукаючы уласнай карысці, што трэба падтрымлівацца добра, нягледзячы на уяўную марнасць сваіх учынкаў. Насамрэч для цябе, Езу, кожны добры жэст – гэта палёгка ў цярпенні. Таму нельга паддавацца роспачы, але ўставаць і несці любоў і суцяшэнне людзям. Пане, дай нам ласку ніколі не сумнявацца ў плённасці ахвярнага жыцця, ніколі не заставацца ў пазіцыі песімізму, абыякавасці, злосці, адмаўлення. Падымі нас, Пане Езу. Штодня нагадвай нам, што мы пакліканы да любові і дабрыні. Ты за нас терпел ад ранаў. Езу Христе, змилуйся над нами. Стацыя 10, з Езуса здзіраюць адзенні. Кланяемся Табе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою,
свет откупил Ты. Людская неудяжность сдирает с тебя одеяние, открывая болючие раны. Заместо того, как отплатить добром за доброе, люди могут нанести моцный удар, несправедливо осудить, позбавить доброго имени, нібы духовно распрануть на вачах у раз'юшаного натовпу. Пане Езу, дай силы вытрымаць несправедливый суд, неудячность, злослівасць, якой зайздроснікі рэагуюць на нашее добро. Дапамажы прабачыць злосліўцам усе горкія словы, якія нібы воцат на твоих вуснах абпальваюць нашыя сэрцы. Іншы раз горыччу для нас становяцца самыя блізкія людзі, нават уласныя дзеці. Колькі воцату выпіваюць бацькі з-за іх непаслухмянасці. Аднак мы не маем права опускаць рукі, пакідаць іх без увагі, пяшчоты і міласэрнага прабачэння. Трэба дапамагчы ім прыйсці да Цябе, Пане. Езу, праз Твою муку умацуй нас у такіх цярпеннях і не дазволь, каб мы самі адплочвалі горычу за людскую дабрыню. У Табе нашае умацаванне. Ты за нас терпел от ранов. Иисус Христе, змилуйся над нами. Crucem Tuam, adoramus Te, Domine. Статья 11. Укрыжование. Кланяемся Тебе, Пане Иисус. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць. Прабачэнне – гэта добры ўчынак, найлепшы. Пане Езу, навучы нас прабачаць і апраўдваць людзей, як Ты гэта зрабіў у адносінах да нас, забойцаў Тваёй любові. Ты за нас терпел от ранов. Иисус Христе, змилуйся над нами. Crucem Tuam, adoramus Te, Domine. Статья 12. Смерть Иисуса Христа. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Твой крыж стал для нас знаком збаўлення і паратунку. Не дазволь, каб мы змарнавалі Твою найвялікшую ахвяру і памерлі ў грахах. Дай ласку чыніць дабро да апошняй хвіліны жыцця. Калі ж не застанецца фізічных сіл, рабіць гэта праз малітву і добрае слово, як Марыя, Ян і ўсе, хто стаяў пад Тваім крыжам. Натхні нас, Пане Езу, пакажы, як можам дапамагчы тым, хто яшчэ не ведае Цябе. Асабліва тым, у каго на гэта засталося мала часу. Дай усвядоміць, што найвялікшае дабро, якое можам зрабіць для паміраючага, прывесці да яго святара, каб мог даручыць сваю душу Езусу. Ойча, у рукі Твае
отдаю дух мой. Ty za nas cierpiał Adramał. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Crucem Tuam, adoramus te Domine. Stacja 13. Ciała Chrysta zniate z krzyża, pokладенное u руки Мати. Кланяемся Тебе, Пани Jezu Chryste. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Пане Єзу, як же нам хочеться, скончивши земную пилигримку, опинутися у небі, побач з Твоєю Маті. Дай нам ласку доброї смерті, как Мария дала у нас у небесное володарство. Просим особливо за тих, хто у гэтыя хвіліны развітваецца з зямным жыццём. Няхай Марыя ў сваіх малітвах заступаецца за іх душы, бо столькі людзей памірае ў бязладдзі духоўнага жыцця, не паспавядаўшыся і не прыняўшы святых сакраментаў. Адны, у самоце і страху, не гатовыя да сустрэчы з Богам. Маці Божа, апякуйся над намі, навучы нас верна чуваць у малітве. Учыні, каб мы ўсвядомілі, што недастаткова проста жыць без граху. Трэба памнажаць любоў, дабрыню і ўзаемапрабачэнне, робячы ўчынкі міласэрнасці ажно да смерці. Ty za nas cierpiał Adramał. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Crucem Tuam, adoramus te Domine. Stacja 14. Ciała Chrysta kładuć u grabnicu. Кланяемся Тебе, Пани Jezu Chryste. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Пане, Ты нядоўга заставаўся ў грабніцы. На трэці дзень Ты ўваскрос. Такое вялікае, неспасціжнае дабро чакае і нас. Святы Павел кажа, чаму вока не бачыла і вуха не чула і не спазнала сэрца чалавека, то і Бог падрыхтаваў тым, хто любіць яго. Не можам нават уявіць сабе, якім шчасцем Ты хочаш адарыць кожнага, хто трывае ў Тваёй любові. Пане Езу, у Табе найвялікшая дабрыня. Натхні нас заўсёды і ўсім чыніць толькі дабро дзеля Цябе у Тваё святое імя. Ty za nas cierpiał Adramał. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Crucem Tuam, adoramus te Domine.
крыжовага шляху і адначасова на яго пачатку. Бо з гэтага касцёла выйдзем на крыжовы шлях жыцця. Але не трэба баяцца, таму што Езус будзе ісці разам з намі. Ён ведае цяжкасці і клопаты кожнага з нас. Ён першым прайшоў дарогу пакут, каб у ім мы мелі суцяшэнне, надзею і падтрымку. Бог добры. І мы павінны быць міласэрнымі, як Айцец наш міласэрны. І ўсё, што хочам, каб людзі нам рабілі, павінны ім рабіць. Толькі так, слухаючы і выконваючы Божыя наказы, можна вытрываць до конца. Na zakończenie nabożeństwa Krzyżowego Szlachu pomolimy się w intencjach Świętego Ojca. Особливо важной интенцией является дар супокою во всем свете. Офируем наши молитвы за себя albo за душу, которые чекают чистую порятунку. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Witaj Maryja, Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. Jak глаз продвеку теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Wieczny supokój daj pomierłym Panie. А святло вечное нехай им светить, нехай почивають у супокої вічним. Аминь. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Аминь.